Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Чатыры хлопца з Баранавічай вырашылі на авантурную падарожжа на старых «Жыгулях» 1977 года выпуску. Яны сабраліся за 5 дзён даехаць з Баранавічаў да Марселю. Праз усю Еўропу фактычна. І што вы думаеце? Даехалі. Пра гэтыя прыгоды мы сёння і пагаворым з удзельнікамі жыга трыпа, як яны гэта назвалі, Паўлам Самалазавым і Яўгенам Нагорным. Добры дзень, добры дзень, авантурысты. Скажыце, вот з самага пачатку, як нарадзілася гэтая ідэя? Вас там чацвёра было. Так. Хто быў запусціў, хто быў генератарам гэтай ідэі? Хто адкажа? Ну, можно сказать, я был генератором идеи, как владелец, соответственно, машины. А как-то год назад просто с другом общались, как-то просто зашла тема о там поездках, о отпуске, и на следующий год хотелось куда-то ну, съездить в Европу или слетать. И потом как-то, я даже, честно говоря, не скажу точно, именно когда и почему возникла идея поехать на «Жигули», но она возникла, можно сказать, это с точки зрения спора такого, не то, что просто поехать, а то есть выдержит ли она. То есть я немножко, где-то на 50% сразу был уверен, что, то есть, выдержит машина, не сломается, доедет. Были, конечно, кое-какие сомнения, но как-то все-таки отважились и все, решили мы вдвоем вот с Данилом Лицкевичем, который, ну, к сожалению, сегодня не пришел. И все, мы были, можно сказать, вдвоем, которые планировали сразу поехать на «Жигулях». А потом уже посчитали по сумме, по деньгам, сколько это уйдет на топливо, на платные дороги, на жилье, и такая сумма выскакивала неплохая. И единственное было решение, наверное, все-таки брать еще друзей. Когда мы пустили слух, что едем в Марсель на «Жигулях», на тройке, то сразу же все, ну, самые лучшие друзья начали, можно сказать, забивать места. Вот. Первым трем, можно сказать, повезло, потому что уже все остальные ребята, даже коллеги из моей работы, уже тоже хотели с нами поехать, но, к сожалению, мест на всех не хватит. То есть Я пераб'ю коротенько. Я калі пачытаў, Павел, вот твой пост у Фейсбуку, мне склалася ўражанне, што вы вот чацвёра хлопцаў сабраліся, вырашылі, што вот поедем, прычым поедем на «Жыгулях», знайшлі гэтыя «Жыгулі» і за 400 долараў іх купілі. А Не. атрымліваецца, вот это вот уладальнік. Да, то есть немного, если такая чуть-чуть поподробнее о истории появления «Жигулей». То есть за 400 долларов она была куплена, ну, то есть мной, где-то 2-2,5 года назад примерно. Она была куплена для того, чтобы просто передвигаться зимой. Я ее покупал для где-то 5 месяцев, потому что я сам мотоциклист, мотоцикл поставил в гараж, начинался сезон холодов, зимы, и мне нужна была машина, которая просто ездит на работу, и хотел купить ее за те деньги, которые у меня были в кармане, и чтобы там через 5 месяцев ее продать, и, то есть, забыть об этом, и снова сесть на мотоцикл. Ну, как-то странно так получилось, что я ездил на ней 5 месяцев и решил ее оставить себе. Просто она карман не тянула, я, то есть, можно сказать, ничего в нее на тот момент не вкладывал по деньгам, и потом, поэтому я ее себе оставил. Потом был у меня время, отпуск свободное, то есть я еще своего брата попросил о помощи, и мы решились на восстановление ее. Тоже, благо, то есть руки из правильного места растут. Я надеюсь. У цябе ці ў брата? У нас двоих. Вот. И решили ее полностью разобрать, всю ржавчину почистить, где нужно заварить, там, зашпаклевать, покрасить. И, можно сказать, у нас это получилось, и, то есть, она преобразилась, так как она была, хотя, несмотря на то, что это 77 года машина, там сохранился полностью, ну, полностью она оригинальная, то есть оригинально сохранилась на 100%, весь хром, там салон, кожезаменитель, ну, все, можно сказать. И поэтому оставалось только ее покрасить. Мы ее покрасили, и она преобразилась. И с того момента она, может, я ей владею. Так. Павел, ну вот я так зразумеў, што ты да ініцыятараў гэтай вандроўкі далучыўся ўжо па ходу, так бы мовіць. Але вот ідзе там типа там чутка такая, што вот хлопцы паедуць на машыне у Марсель праз всю Европу, і ты так думаешь: Выдатна, я бы тоже ў Марсель смотаўся. Тут сустракаешься з імі, глядзіш на гэтага «Жыгуля» і думаешь: да ну его, на это и вот. Ну, насамрэч, Женя мне распавёў пра трып у Бары год таму, тым летам, і распавёў, што ёсць «Жыгуль», все, мы там збіраемся, прапанаваў паехаць, кажу: «Ну, паехалі». Але сам «Жыгуль» я ўбачыў першы раз, можа, там, за 2 тыдні да нашага ад'езду. Ведаў, што ў хлопцаў рукі растуць таго месца, што яны зробяць машыну нармалёвую, а калі яна там, з ней нешта станецца ў дарозе, то мы просто возьмем квіткі і паедзем на самалёце. Мы ж думалі, а дзе ж мы яе пакінем, калі яна зламаецца, што з ёй будзем рабіць? Женя казаў, што я яе не пакіну, буду там жыць, а вы хочаце — езжайте. Да, і вось год таму мы з Женей неяк так абмовіліся, потым пра гэта ўсе забылі, а потым вось ўжо бліжэй к лету зноў наша вандроўка неяк так ажыла, ажылі вось гэтыя нашы размовы: все ж таки давайте паедзем, а куды паедзем, якую кропку? Ну і рэшты рэшт прыйшлі да таго, што выехалі 2 тыдні таму. А чаму Марсель? Почему Просто Марсель? далёка ці назва А, прыгожая? Как-то тоже одна из теорий того, почему, то есть вообще почему решили мы поехать. Просто у меня, ну, то есть дальние родственники живут во Франции, и некоторые живут, ну, троюродные сестры и братья, некоторые живут на юге Франции. И тоже была вот идея, вот классно бы поехать познакомиться, потому что я никогда в жизни их не видел. Они общаются на французском, соответственно, я, то есть, на французском не общаюсь. И был проблема именно языковой барьер. Вот. Была идея тоже к ним поехать в гости. То есть, ну, и как-то эта поездка в гости к родственникам переросла просто именно в путешествие с друзьями по Европе. И конечная точка — это была уже юг Франции. А юг Франции как-то почему-то ассоциация с Марселем. Ну, Ну, конечно, «Такси», там Так, фильм. Да. Яшчэ была ассоциация з «Таксі 3». І ўвогуле з усімі фільмамі «Таксі» хацелася прывесці Жыхі, паказаць, дзе ездзяць сапраўдныя крутыя таксі. Не, гэным таксістам марсельскім показать сапраўдную крутую машину. Вось так, дакладна. Можно сказать, зорку советского автопрома. Тым не менш, вот у нас пытаются наши слухачы і гледачы. Зараз у Еўропе даволі жорсткія патрабаванні да тэхнічнага стану машыны, там выхлоп і гэтак далей. Не было праблемаў, што там ці праз мяжу не хацелі там, скажем, пускаць, ці там паліцыянты дзе-нибудь спынялі і там типа там гэты ламач увогуле адпавядае нашим нормам, патрабаванням, ці не, ці не было такого? Тоже немножко заранее начну историю, чуть-чуть раньше. То есть я ее готовил специально для поездки в течение полугода, доставал двигатель, перебирал там коробку пятиступенчатую. Ну, вот все техническое, что нужно было сделать, я сделал, то есть с братом вместе. Оставалось, да, то есть проверить. У меня были сомнения проезда через границу тоже. То есть могли бы, может быть, там какие-то возникнуть вопросы именно технического состояния, выброса углекислого газа, ну, что-то вроде этого. Поэтому я сделал машину полностью, прошел на ней техосмотр, съездил пробный выезд в Литву, так как это, ну, ближайшая, можно сказать, граница от Минска. Она прошла, даже техосмотр не спросили. Я тогда понял, то есть мы еще по Вильнюсу с братом покатались, она себя очень хорошо показала, то есть в Литве, вернулись, и я уже был уже, ну, можно сказать, на 100% уверен, что она уже доедет до Франции, до Марселя. И потом поехали через границу, никаких вообще проблем не было. То есть с техосмотром, с документами, просто пограничники улыбались, желали нам счастливого пути. То есть они были тоже удивлены очень. Адзіная праблема ў памежнікаў была гэта з запісам гэтай карткі з машыны, калі записываць, яны пыталіся, что это за марка і як яе правильно запісаць. Да, даже белорусские Сучасныя уже не пограничники. ведаюць, сучасныя беларускія памежнікі не ведаюць, что это за аўтамабіль, як яго напісаць правильно. Ну а ўвогуле польскія тыя ж Да, сышла эпоха. Да, сышла эпоха. Польскія памежнікі цікавіліся, які гэта год. Мы кажам, там, 77, на вау, яна старэйшая за мяне, мы кажам, так, і за нас усіх. І сапраўды ставіліся вельмі добра, жадалі. Ну, мы, шчыра кажучы, польскім памежнікам сказалі, што мы едзем да Кракава, таму што разумелі, што калі мы скажам далей, могуць быць праблемы. Але ў Швейцарыі на мяжы ўвогуле не цікавіліся, ну, не то, што цікавіліся, яны нас праверылі, паглядзелі, техосмотр паглядзелі, все, да пабачэння, жадаем вам поспехаў. Таму праблем ніякіх не было. Добра, вось ты сказаў, што падлічылі, колькі гэта будзе каштаваць, гэтая вандроўка, і таму вырашылі там добавить, так сказать, прыцэпаў взять з сабой. У колькі ўсё ж таки устала паездка? На сегодняшний день Да. Где-то сколько, Паш? Ну, я быў, калі лічыць менавіта тыя траты, якія мы неслі падчас вандроўкі, то гэта больш за 2000 даляраў на чатырых. А калі лічыць сам, колькі потым добавілі на той, каб гэты аўтамабіль паехаў, то гэта да сумы кошта аўтамабіля 400 даляраў плюс 600. Ну, гэта прыкладна тое, што Жэня палічыў, магчыма, там і больш фінансаў. А само падарожжа гэта 2000 там 100 недзе даляраў на 2100 еўра на 4 чалавекі. Гэта паліва, дарогі, жыллё, нават там на 90% ежы, таму што мы весь час елі ў дарозе, гэта там сэндвічы рабілі сабе і так далей. Бралі з сабой, як говорится, сухпаёк ці Не, на месцы? Мы спачатку практычным досведам сваім зразумелі, дзе танней за ўсё есть і як танней за ўсё есть у такіх дарагіх краінах, як Швейцарія, там Францыя, і вырашылі, што лепш за ўсё зайсці ў краму кшталту Карэфур, набыць сабе прадукты, і ўжо ў дарозе у нас вось быў Данік, які адказваў за тое, каб мы былі весь час з сэндвічамі зробленымі. І мы, калі ехалі па Італіі, рабілі сэндвічы у італьянскім гусце, калі ехалі па Францыі, французскія сэндвічы. Ну і вось наш асноўны такі рацыён. Мы перарвемся на невялічкую паузу, вернемся пасля кароткага выпуску навінаў. Я нагадаю, што ў нас у гасцях Павел Самалазаў, Яўген Нагорны, які разам з яшчэ двумя сваімі сябрамі зладзілі пяцідзённую вандроўку з Баранавічаў да Марселя. Ну і яшчэ 5 дзён, адпаведна, назад. Хутка вернемся, не адыходзьце далёка. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Аляксандр Лукашэнка адказаў на крытыку ў інтэрнэце, ён ёй абураны. 29 ліпеня падчас кадравых прызначэнняў ён спыніўся ў планах на сёлетні ўраджай. Лукашэнка верыць, што гэта будзе вельмі істотны ўраджай. Я чытаю агляды з інтэрнэту, як заўсёды у нас ёсць разумныя крытыкі, цытуе слова кіраўніка дзяржавы ягоная прэс-служба. Планы на кантролі ў кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта і жорстка будзем кантраляваць урад і, вядома, вас. Звярнуўся Лукашэнка да новапрызначэнцаў. Нагадаю, сёння ён прызначыў 12 раённых кіраўнікоў і аднаго абласнога гомельскага аблвыканкама. Ім стаў Геннадзь Салавей, ураджэнец Наваградчыны, 63 году нараджэння. Свой вялікі дом прадае былы футбаліст БАТЭ нацыянальнай зборнай Беларусі Аляксандр Юрэвіч. Дом за 825 тысяч долараў складае 238 квадратных метраў, знаходзіцца ў вёсцы Лапаровічы на беразе Мінскага мора. У Віцебску на 28-гадовую кватарантку распачалі крымінальную справу за крадзеж. Дзяўчына здымала кватэру і знайшла ў ёй узнагароды Савецкага Саюза, медалі за адвагу, за баявыя заслугі, ордэна Айчыннай вайны першай ступені. Яна паспрабавала іх прадаць, аддала сябрам для продажу. На яе паскардзіліся тыя, хто здаў ёй кватэру, і следчы камітэт распачаў крымінальную справу. Больш навінаў на Еўрарадыё FM. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук, і разам з Паўлам Самалазавым і Яўгенам Нагорным мы расказваем пра жыга-трып вот гэтых хлопцаў, якія яны зладзілі з Баранавічаў да Марселя і обратно. 2100 еўра у выніку на чатырох чалавек вы патрацілі на рознае там паліва, харчаванне і гэтак далей. Я разумею, вот калі там сабраліся, там падумалі: у Нямеччыне такія аўтабаны, толькі сеў сабе і пілі. Але калі ўзяць Швейцарыю, да прыклад, швейцарскія Альпы, там 2500 метраў над узроўнем мора. Не думалі, што там-то і задахнецца наша старушка Жигули 77 -го года? Мысли были такие, поэтому я взял с собой запасное сцепление, можно так сказать, диск. Потому что, ну, насколько бы я не уверен был в машине, то есть запчасти нужно было брать с собой. Поэтому некоторые части, которые могли выйти из строя в пути и которые я мог поменять сам, ну, хоть, в принципе, то есть в «Жигулях» там, ну, нечего ремонтировать, то да, я брал с собой. Были сомнения, что она не затянет, либо там что случится. Я брал, ну, взял, да, запасное сцепление. Но, как в итоге показала практика, немножко прогадал. Нужно было не сцепление брать с собой, а тормозные колодки. Вот і я хацеў сказаць, я просто прыгадываю, я быў у камандзіроўке у Нагорным Карабаху, і мы калі ехалі праз перевал с Армении ў Нагорны Карабах, там так дымілі колодки у хлопца, які вёз нас на машине, Ну, что что И у нас дымили, да. Вот. Ну, перед поездкой я их поменял на новые. То есть, ну, мне никогда не стал, ну, то есть я никогда не сталкивался с горами в том плане, чтобы ездить по дороге, ну, то есть большие спуски, там 10 градусов спуск. Никогда не с этими такими горками не сталкивался, и первый раз столкнулся в швейцарских Альпах. И да, немножко было Ну, мы то есть спыняліся боязно. Кожныя там 20-30 хвілін пастаяць, там вады паліць на гэтай калодкі асцярожна, каб яны там не дымеліся. І цікавы выпадак пра беларусаў і іх дабрыню. Мы просто спыніліся, нейкія людзі ехалі на швейцарскіх нумарах, тут разварочваюцца ў гэтых гарах, вяртаюцца до нас: «Вы беларусы?» «Да». «Вам трэба дапамагчы?» «Не». «А, ну добра, мы там таксама з Беларусі, з Гродно, так давно тут жывем, а вы тут беларусы, як вы сюды даехалі ўвогуле, што вы тут робіце на гэтых «Жыгулях»?» Ну, гэтыя хоць І пазналі машину. Пазналі, Да. да. І Не, прыемна было, што так спыніліся, развернуліся, нават там разварачвацца няма дзе, але яны вярнуліся, каб дапамагчы, спытаць, ці ўсё добра у вас, хлопцы, з машынай. Ну вот гэта беларусы, хай і на швейцарскіх нумарах, а ўвогуле якое было стаўленне у мясцовых жыхароў, ну, пачынаючы ад таго, што калі раптам нейкая дапамога, ну, там телефон, прыбіральня, там параіцца, дзе паесці купіць, і ўвогуле ад таго, што вот прыехалі на нейкім вот такім вот дыназаўры нейкія хлопцы? Ну, тут залежала все ад краіны да краіны. Зразумела, што у Чэхіі «Жыгуль» гэта машына, якая і там зараз ездзіць у некаторых раёнах. А калі мы ехалі у Італіі, то большасць мужчын так сталага ўзросту пазнавалі свой «Фіат», на якім яны ў маладосці каталіся па гэтай краіне. І мы, ну, яны і цікава, што шмат хто з іх пазнаваў, што гэта не «Фіат» і «Лада», але яны казалі: «О, „Фіат“, „Лада“, йоу-йоу». Ну, яны ведалі пра той вось гісторыю, што некалі там Савецкі Саюз выкупіў у «Фіата» гэтую распрацоўны аўтамабіль і пачалі прадаваць сябе ў краіне. У Францыі, напрыклад, нам нават прапаноўвалі мяняцца на свае, але не вельмі добрыя аўтамабілі. Мы уже не мы, ж- мы всю дарогу уже не дапытвалі: «Женя, на якую машыну ты зменіш «Жыгуль», калі табе прапануюць?» У Манака ён бачыў шмат аўтамабіляў, які б ён змяніў на «Жыгуль». Ну, Ключ на Монако, ключ. я так разумею, что таких вот и ржавых машин не сустрэнеш, ну, скажем так. Ну да. Там я даже А вот что ж, няўжо вот узяў бы и поменял? Вот свайго, В можно Монако- сказать, своими руками перабранага ўсяго «Жигуля». Не, ну в Монако, наверное, да. Если там просто такие машины, что я даже первый раз в жизни такие видел и, наверное, последний раз уже видел, потому что на самом деле Монако такой очень специфическая страна. Женя просто ведаў, што ён за конт «Ламбарджыні» купіць сабе яшчэ 31 жыху ў Беларусі і адрамантуе 31 жыху. Гэта будзе больш. Продать и подымется. Да? Да. Бізнес такі. Коммерческая Потым, жилка. потым 31 загоніць туды, і зноў кожную памяняе Вот «Ламбарджыні». видите, вы все Боже сами мой, знаете. стартап, ну. Ну, жыха стартап. Это наступны наш. Мне вот цікава такі момант. Вот мы кажам, Евросоюз, там усе правила, ўсё аднолькавае, там, ну, можа быть, дзесьці там кошты адрозніваюцца, а насколькі ўсё ж таки аднолькавае? Вот пачынаючы ад стана дарог і заканчиваючы там коштамі на паліва, адносінамі паліцэйскіх, там, даішнікаў, назовем их так, мясцовых. Вот насчет дорог расскажу. Это тоже одна из главных причин была, почему я знал, что мы доедем туда. Потому что, ну, мы не отправлялись ни куда-то там по каким-то, не знаю, там старым разбитым дорогам ехать, а немецким, французским, итальянским дорогам, автобаном. Вот, поэтому я полностью был уверен в нем. Дороги, конечно же, отличаются, скажу сразу. То есть они, ну, то есть на «Жигулях» было комфортнее ехать. То есть она, я не скажу, что она довольно комфортная машина, ну, по крайней мере, для водителя. Она жесткая, тем более там Кое-какие модификации я с ней сделал, она стала жестче. Но, то есть, дороги там очень классные. То есть это если по поводу дорог. Ну, калі казаць, напрыклад, пра кошт паліва, ён, ну, здаецца, што, напрыклад, нам здавалася, што ў Швейцарыі будзе паліва стоіць, каштаваць даражэй, чым у Швейцарыі даражэй, чым у Поле Італіі. больше Але 2 ты миллионов прыязджаеш у тонн Італію і кукурузы. думаеш, Ну блин, и чаму мы добавьте заправіліся ў проса, Швейцарыі? гречку. Ну, атрымоўваецца, што нашы некі так меркаванні наконт коштаў той ці іншай краіне не, ну, не такія, як мы думалі. Калі казаць пра дарогі, іх кошт, то, ну, мне, напрыклад, больш за ўсё спадабалася палітыка Швейцарыі. Яны просто бяруць сабе на межы 40 еўра за віньетку, і ты можаш цэлы рок, цэлы год ездзіць па іх дарогах, крутых дарогах за 40 еўра. Калі ты прыязджаеш у Францыю, Італію, там гэта ўжо адзін праезд ад Мілану да Генуі каштуе 17 еўра. Ну і ты так пакатаешся, пакатаешся, тебе выходзіць каля 100 еўра толькі на дароге па адной краіне. Вось таму і напрыклад, вінеткі яшчэ ў Чэхіі, а вось у Італіі, Францыі там уже трэба плаціць, як там у нас раней плацілі: спыняешся, прасоўваеш картку тебе, і тебе пускаюць на наступную дарогу. Ці былі такія сітуацыі, ну, скажем так, небяспечныя, пачынаючы ад сітуацыі з машынай, калі вот ты вот сваім вухам натрэніраваным слухаеш, что-то там, здаецца, пачынае падстуківаць, ох, небяспечна, да сітуацыі, калі вот там коса мясцовая братва, назовем это так, пачынае паглядаць? Давай ты про машину, а ты про вообще Братву. жыццёвыя Братву. сітуацыі. Да, про машину. Ну, возвращаемся к тем же швейцарским Альпам. То есть вот еще по пути туда, то есть в Марсель, когда начали подъем, мы там вот тоже где-то 8 градусов, 10 градусов на дороге, когда я уже с пятой передачи на четвертую, с четвертой на третью переключил, и уже третья так еле тянула. То есть у меня уже начали какие-то закрадываться плохие Смутные мысли. Да, сомнения. Да. Вот. Но на третьей она ехала, ну, хотя машина загружена, 4 человека, еще где-то около там, 60 килограмм в багажнике, даже больше. Вот, ехали. Но я знал, что она, то есть ей тяжело, и она греется. То есть, тем более третья передача. Где остановиться, нету. То есть, если я остановлюсь, то, может, даже и не тронусь. Хотя и приходилось там останавливаться, под горку трогаться, это... То есть, колотилось все на свете, боялся, что он, думал, что она вообще развалится, эта машина. Ну, там из-за подушки двигателя. Вот. Ну и когда мы, да, поднялись, на какую высоту мы? На 1500 на машине так. поднялись. Ну вот когда поднялись на 1500 метров над уровнем моря на машине, она доехала, но уже были, ну, для меня уже непривычная тяга, непривычные звуки были, но все-таки доехали. Я уже думал, что, может быть, уже и конец поездки скоро будет вдруг. Вот. Ну, в итоге оказалось, что она просто перегрелась, она закипела. Вот единственный раз, когда она закипела, это в швейцарских Альпах. И она остыла, мы погуляли по горам, там где-то часа полтора-два. То есть она полностью остыла, и все, больше она не, ну, за все время поездки не капризничала, она как-то восстановила силы свои. Вот. И, ну, это, наверное, единственный момент, когда я немножко начал переживать. А так, все вообще без проблем никаких полностью. Ну, а калі пра жыццёвыя, так наш трып мог і скончыцца сапраўды ў Швейцарыі, таму што адзін з нас, не буду казаць хто, пакінуў у полі все свае дакументы, пашпарты, карткі, і толькі праз 1,5 гадзіны мы заўважылі, што упс, трэба вяртацца і шукаць. І мы ўсё уже думаем: так, дзе амбасада? Все, думаем, паедзем у Цюрых, забярэм гэтыя там ці не ведаю, дзе, в Базель, забярэм дакументы і будзем вяртацца, таму што нельга без пашпарту ездзіць па краіне Еўрапейскага звязу. Але мы праз паўгадзіны вярнуліся ў поле, і людзі нам аддалі гэтыя дакументы. Мы такі: нічога сабе, ты ў поле заставляеш на 1,5 гадзіны дакументы, людзі іх падымаюць і чакаюць цябе, пакуль ты прыедзеш і іх забярэш. Ну, яшчэ з такога, ну, небяспечнага больш, мне здаецца, нічога не было. Ну, у нас паліва скончылася на аўтабане, і все пыталіся, як вас так ДАІ не, ну, не забрала, не далі вам ніякага там штрафу, і у гэты час нават праезжала машына паліцыі. Але нармальна у нас скончылася паліва, мы там, хлопцы схадзілі на стацыю, взяли паліва, купілі каністру, прыйшлі, заправілі, і мы паехалі далей. А Супер бяспечнага. Гэта Еўропа, і нават там арабскія раёны Марселя, дзе мы жылі, заставлялі машыну, а не, ну, заставілі на паркінгу платным, але мы нічога такога страшнага і таго, што нам пагражала, здаецца, і не было. Увогуле, якія ўражанні засталіся ад гэтай паездкі? Вот калі б вот сёння сказалі: «Давайте вось таким же складам, на той же машине, ізноўку по тым же маршруце, ну, может быть, па крыху па іншым маршруце», сабраліся б, паехалі ці сказалі: «Не, крый Божа, хопіць нам уже»? Ну, слушайте, очень много есть раз других идей, другого вида транспорта, других стран. И почему, то есть я, конечно же, согласен, мне понравилось путешествие, но можно съездить куда-нибудь в другое место и на другом виде транспорта. Поэтому І калі не ты ўвесь час за рулём. Наверное, да. Хотя, хотя вот насчет руля, то есть я думал, что я устану очень сильно, потому что я по Беларуси езжу, у меня нога затекает, там, потому что не очень удобная эргономика именно для водителя. То есть руль далеко, педали близко, то есть невозможно выбрать идеальное положение кресла, чтобы тебе было удобно постоянно. Поэтому постоянно руки, то есть ноги, нога правая затекает. Но я проехал все 5000 километров, все 10 дней был за рулем, и я вообще никакого дискомфорта не ощутил. Я на 10-й день вспомнил просто, что я все проехал, и мне ничего не болит, мне ничего не ноет. То есть я немножко удивился от этого. То есть, ну, как-то. Але мы все былі гатовы, на все былі, усіх ёсць правы, і мы думалі, што мы будзем змяняцца, але там ужо час шоу, Женя едзе, едзе, ему падабаецца, падабаецца, мы ўжо вырашылі, што, ну, это уже нейкі такі выклік, ці праедзе Женя все 5000 кіламетраў адзін за рулём. Праехаў. Яшчэ адзін такі момант: чатыры чалавекі у не вельмі, скажем так, вялікім салоне «Жыгулёў». Наколькі ўсё ж таки было комфортна, як пераносілі дарогу тыя вот, кому, ну вот ладно, Яўген, яму там, ён пры справе, руліць там, педалі ціскае, астатні сядзі вот так вот у незручным стане. Не было жадання там: «Ну, давайте спынімся, давайте ўжо, можа, там»? Ну, мы, па-першае, нам было комфортна адзін з другім, тому што мы ведаем там пад 10 год адзінакова. У нас адзіная мэта, і мы падарожнічалі шмат разам па розным краінам. Мы там, Женя, некалі ездзілі ў Аўстрыю разам, там Словакію на матчы БАТЭ, некалі ездзілі там і з Данікам. Ну, паасобку мы шмат, шмат падарожнічалі адзін з адным. І калі ты едзеш, ну, мы ехалі па неверагодна прыгожых краінах, нават, ну, мы стараліся з'язджаць з аўтабанаў, каб там паехаць па нейкім маленькім дарогам, паглядзець краіну, і ты едзеш, тебе ўвесь час ёсць пра што падумаць, ты глядзіш, а што ёсць у іх, чаго ёсць у нас, чаму у іх там у вёсках няма, напрыклад, плоту, а у нас все стараюцца забіцца з вялікім плотам. Ты аналізуеш, вы абмяркоўваеце, напрыклад, цікава, чаму Швейцарыю Гітлер не змог захапіць. Ну і мы ўвесь час былі вось такіх раздум'ях, мы думалі, мы разважалі, мы чыталі Вікіпедыю, чыталі там яшчэ нехта і нешта і спрабавалі адзін аднаго узбагаціць нейкімі ведамі. Дарэчы, вот да пачатку нашего эфіру мы тут гаварылі, і прагучала такая фраза: «Добра, што ў нас не было інтэрнету». Так, у нас інтэрнет быў толькі на стацыях, калі мы там за палівам пад'язджалі, і мы там 10 хвілін пасядзелі, з'ехалі. Ну, у нас так сталася, што мы хацелі, каб у нас быў інтэрнет, але мне здаецца, што гэта добра, што мы у адзін момант яго ўсе лішыліся, таму што ты едзеш, ты глядзіш у вокны, ты разважаеш, ты размаўляеш, і ты бачыш. Калі мы вярнуліся ў Польшу, у нас зноў з'явіўся інтэрнэт, мы: «Ой, там нешта здарылася», і мы нават не заўважылі гэтага, таму што ўсе былі ў тэлефоне, акрамя Жені. І таму я лічу, што калі адпраўляешся на аўтамабілі, лепш пакінь свой телефон ці зрабіць часамі для інтэрнэту 10 хвілін у паўтары гадзіны, каб убачыць усё, што ёсць у цябе там за у вокнах. І яшчэ былі моманты, калі просто мы, напрыклад, нам прыхадзілася ночыць на паркінгах, дзе няма і блізка інтэрнэта, няма сувязі, тому что там телефон садіцца і няма электрычнасці. І, ну, галоўнае мне нам было заўсёды гэта паведаміць блізкім, што мы жывыя, мы даехалі, з намі нічога не здарылася. Дарэчы, вот я шкадую, што вы не рабілі ніякага такога відэо по ходу. З аднаго боку, ну, такой ютубаўскі, на закінулі б вот свой канал, чтоб можна было расказаць: добра, наш эфір, добра, што вы пагадзіліся прыйсці, добра ж там пачытаць вашыя допісы ў Фейсбуку, але паглядзець, каб вы там по ходу там давалі свае парады тым, хто захоча там по вашых слядах пайсці, что вот тут по гэтых дарогах, каб нормально праехаць, трэба заплатіць вот там вот столько, заправіцца лепей там, у гэтай краіне, а не там, паесці лепей купіць там, а прыбіральні вот там вот бесплатныя, а там трэба плаціць, вот все гэтыя нюансы. Была идея насчет видео, то есть, но она как-то в какой-то момент просто закрылась. Першыя 3 дні мы спрабавалі здымаць, у нас была там GoPro камера, але мы зразумелі, што мы не блогеры, мы валацугі. Нам цікава не записывать, не думаць там, як это поставить, што распавесці, якую тут зрабіць карцінку, а што трэба камеру з сабой взять, калі ты там Вот ідзеш. самае ж цікавае, гэта калі натуральнае, калі валацуга ўсё гэта вот так вот по-валацужнаму расказвае, а не вот это ўсе рафінірованыя блогеры. Так, магчыма, наступны раз мы зробім такі валацужны тры валацужныя здымкі, валацужны канал на Ютубе, але ў гэты раз нам было цяжкавата менавіта не забываць про тое, што нам трэба здымаць, нешта казаць. Мы ўсё ж такі ў гэты раз аддалі гэты час для сябе, для вось гэтай вандроўкі і для сваіх эмоцый. І не хапала просто часу і тых ж самых эмоцый, каб дзеліцца яшчэ ў відэа, але магчыма, мы наступны раз зробім менавіта так. Ну і на заканчэнне, тым, хто вот паслухае, паглядзіць вас, пра вашыя прыгоды і захоча паўтарыць, ну там ці неяк по іншаму маршруту, якія парады далі? Именно на «Жигулях» или? Увогуле, ну, а можа, хтосьці запорожца возьме, якая розніца? Слушайте, ну, главное не бояться, то есть быть уверенным в себе, потому что, ну, если реально бояться, то что-то точно там или сломается, или что вроде этого. То есть мне, ну, я был уверен на 99%, если так честно сказать, и мою уверенность я, наверное, передал своим друзьям, почему они решили, во-первых, со мной поехать, я надеюсь. Вот, и поэтому все ехали, не беспокоясь, была цель, да, ставьте цели, чтобы куда-то ехать, потому что если ехать так просто, то можно на самом деле и далеко заехать. В Марселе была уже идея до Барселоны махнуть, потому что там было 500 километров до нее. Но все-таки. Такім чынам, галоўнае быць упэўненым у сабе. Стаўце мэту і упэўнена да яе ідзіце. Павел Самалазаў, Яўген Нагорны, вандроўнікі Жыга Жыга Трыпа. Трыпа. Зміцер Лукашук для вас працаваў у студыі. Слухайце і глядзіце нас. Еўрарадыё. Альтэрнатыўнае радыё.